Вядомы розум, прадбачлівасць ды паслядоўнасць у прыняцці рашэнняў стварыла ў вачах нашчадкаў вобраз аднаго з самых лепшых гаспадароў вялікага княства літоўскага. Невыяўнічы па натуры, пяты сын Казіміра Ягайлавіча у пачатку 16-га стагоддзя быў вымушаны адбіваць частыя напады маскоўскіх войскаў і разам з тым дбаць аб развіцці культуры. У кастрычніку 1506 года новым вялікім князем, а ў снежні таго ж года і каралём польскім, становіцца Жыгімонт. Ён увайшоў у гісторыю пад мянушкай стары, бо яшчэ задоўга да ягонай смерці наступным вялікім князем быў фармальна абраны ягоны 10-гадовы сын. Яшчэ адным кандыдатам на вялікакнязскі стол быў Міхал Глінскі. Рэальнай вагі ён не меў, але так проста адмаўляцца ад перспектывы стаць гаспадаром вялікага княства таксама не схацеў. На бунт яго падштурхоўваюць маскоўскія паслы, абяцаючы падтрымку. У выніку, у 1508 годзе падчас чарговага ўварвання маскоўскіх войскаў на нашу зямлю Міхал Глінскі заключае дамову з Васілём III. Прыняўшы падданство маскоўскага князя, ён актыўна ўключаецца ў ваенныя дзеянні. Разам з маскоўскім ваяводам ён прымае ўдзел у беспаспяховых аблогах Менска і Оршы, пустошыць ваколіцы Слуцка, Слоніва і Наваградка. Але паспалітае рушэнне пад ачолам гетмана Канстанціна Астрожскага пры ўдзеле польскіх харугваў без сур'ёзных бітваў выганяе непрыяцеля за межы краіны. Міхал Глінскі не атрымаў падтрымкі ў беларускага насельніцтва і быў вымушаны пакінуць вялікае княства літоўскае. Калі гаварыць пра паўстанне Міхала Глінскага, то трэба рашуча адкінуць эту спробу прадставіць яго як выказвальніка нацыянальных інтарэсаў беларусаў, што нібы ён змагаўся за вызваленне Беларусі ад літоўска-польскага панавання. Не, гэта быў таленавіты, праўда, але авантурыст, які страціў свае палітычныя ўплывы, быў фаварытам пры вялікім князі. Калі вялікі князь памёр, новы вялікі князь не вярнуў яму гэтага фавору. Ён пакрыўдзіўся, узняў бунт, здолеў зрабіць з гэтага бунту вялікую авантуру і вайну. І нічога, акрамя разарэнняў, гэты бунт Глінскага не прынёс. Ні для Беларусі, ну для Расіі тое, што калі ўцёк Глінскі і некаторыя яго крэўныя ў Маскву, то яго пляменніца Алена Глінская стала маці вядомага расійскага цара Івана IV ці жахлівага. Ну і гэта, можна так сказаць, трошачкі утрыруючы, была такая скрытая антымаскоўская дыверсія, таму што гэты цар давёў сваю краіну Масковію да руіны. У верасні 1508 года паміж вялікім княствам літоўскім і маскоўскай дзяржавай быў падпісаны кампрамісны вечны мір. Частыя сутычкі з маскоўскімі войскамі, неабходнасць адбіваць перыядычныя наезды крымскіх татараў вымагалі ад вялікага княства значных фінансавых затратаў. Гэта падрывала гаспадарку, тармазіла развіццё прамысловасці, але адначасова знешняя агрэсія спрыяла ўнутранаму аб'яднанню нашых земляў, вызначэнню канчатковых межаў беларуска-літоўскага гаспадарства. Праблемай была і арганізацыя шляхецкага рушэння. Шматлікія прывілеі, раздадзеныя шляхце, слабасць цэнтральнай улады прыводзілі да таго, што многія землеўладальнікі папросту ігнаравалі земскую павіннасць. Каб удасканаліць яе, урад прымае новае, больш суровае законы. З 1507 года за спазнення на месяца збору войска шляхціч мусіў сплаціць 100 рублёў грошай. Нез'яўленне ж на месцы ваенных дзеянняў ці ад'езд без дазволу караўся смерцю. Але гэтыя захады ўсё ж слаба падвысілі эфектыўнасць паспалітага рушэння. Не былі паспяховымі і спробы Жыгімонта ўзмацніць дзяржаўную ўладу. Гэта адразу выклікала рэзкую незадаволенасць знаці, асабліва польскай. Тым не менш, пакуль што высілкі Жыгімонта дазвалялі дастаткова ўдала супрацьстаяць варожым нападам.
Безумовно, самой яркой сторонкой военной истории того часу становится перемога под Воршей 8 вересня 1514 года. В этой битве войско Великого князства Литовского разбивая амаль у три раза большие силы Московского князства. Але оборона краины была не единым, что поспехово робил Жегемонт. Наш господар был вядомы так само своей адукованностью и опекунством над науками. Богатая библиотека у Вильни, частое запрошение вядомых мастаков, скульпторов, архитекторов узбагачали культурные здобытки того часу новыми творами. У певной ступени этому сприяла и Бона Сфорца, другая жонка Жегемонта, дочка миланского герца. У выпадку Жегемонтом старым можно сказать, что ему пошанцевало на другую жонку, великую княгиню и королеву Бону Сфорцу, якая, як ее муж, была надзвичай адукованой жанчиной, якая умацовывала экономичную магутность державы, вертаючи менавіта у склад державных землев многие абшары, захопленные правдами и неправдами магнатами. Нельга не згадать, что разом с Боной Сфорцей, с яе родимы, с Италии приехали десятки мастаков, музыков, наставников, увогуле адекваных людей, якія несли на наши земли идеи Ренессансу. При Жегемонте у 1529 годе побачив свет и набыл юридичную моц первый статут Великого князства Литовского. Это был один и для всей державы сбор законов. Жегемонт вошел в историю нашей краины як удалый вояр и одночасово адукованный монарх. Простагоддя автор ведомой промовы Ивана Мелешки напиша про час уладарання першого Жегемонта. Боже, дай нам знов такой годины дочекатися. Але история, як вядома, іде только наперед.